Захавацца, дажыць да вясны, дагартаць пералётныя сны, дапаліць недапалены золак, дапісаць кулямётнае сола, перабіць усе стрэлкі, парогі, паролі, дайграць з ненавідную ролю, выйсці вонкі з сябе і не вярнуцца туды больш ніколі. Кожны твой незапісаны, непадзелены на строфы верш будзе як удар рыдлёўкай па кучы пароды, што абрынулася і заваліла цябе. Удар чым больш безнадзейны, тым больш адчайна настойлівы, бо выдатна усведамляючы сваю асуджанасць на паразу, ты ўсё-ткі не здасіся, ты будзеш насуперак усяму проціставаць той сіле, якая намагаецца прыціснуць цябе да зямлі. Ты ўжо ведаеш пра абсалютную свядомасць і мэтанакіраванасць гэтай сілы. Але аднойчы ты зразумееш, што яна некім чынам роўная той сіле, якую ты здольная выставіць на супраціўленне. Дачны аўтфіт. Паварот галавы назад. Кофта, у якой апрацоўваеш свой сад, распавядае больш пра цябе тую. Дрэзден, Прага і Вена фарбуюць фасад. Першая дыскатэка пастрыгае тую. Не зацыруе ліпеньскае святло дзірак ва ўсім, што з табой аднойчы было, у чым выходзіла замуж, не выйсці ў шапік. Бары і тэатры, рыззё, лахманы, дытхло. Твой пацалунак толькі на коўдры лапік. Ніколі яшчэ горад не падаваўся мне такім варожым, такой пачварай, якой напляваць на людзей, на іх лёсы. Яна, гэтая пачвара, хапае жыхароў сотнямі сваімі пашчымі вуліцамі. Яна малоціць іх ва ўстановах, у школах, на прадпрыемствах. А далей яны, зжаваныя і пацёртыя, брыдуць у свае норы, несучы на сабе адчай і прыкрасць дня, лезуць пад душ, думаюць, спадзяюцца, гарачая вада змые іх і мяркуюць, так адбываецца. Гатуюць есці, сядаюць перад тэлевізарам, адтуль тая ж пачвара пачынае нагружаць іх мазгі лёгкім наркотыкам уласнай бяспекі, паказваючы жахіды ды злыбеды ў іншых краінах, у іншых гарадах, у іншых далёкіх людзей, закалыхваючы свядомасць і выключаючы цалкам жаданне бачыць. Бачыць так, як казала Зінаіда Мартынаўна, аналізаваць, параўноўваць, шукаць. Абы яны, людзі, не западозрылі ў ім горадзе той пачвары. 40 раз пасылаўся кеў у сваты да сырых камлёў, і каўчэг будаваў свой з веры, што ўратуе жыццё, любоў, давяраўся як брату, з веру, з тушкай раюся, як сястрой. І каўчэг будаваў свой з веры у гасподнія слова ной, моўчкі зносіў людскія кпіны, дзе ты плаваць сабраўся, ной. І ў каўчэг запрашаў расліны, як паломнікаў, на пастой, перамогшы вайне з патопам, здзейсніў у Господаў запавет. І ўжо не з нуля, а з ноя нарадзіўся на новы свет. Усё ж лепей было разглядаць раскіданыя рэчы, ацэньваючы, наколькі яны пасавалі да характарыстык зброі, чым зараз і займаўся Канстанцін Мікалаевіч. Скупыя промні, прабіваючыся праз трохі пыльныя шыбы, выхапілі некалькі дошак на падлозе, і ў шчыліне паміж імі прабегла іскрачка. «Мяркую, шукаць прыладу забойства трэба недзе ў іншым месцы», – падвёў вынік Татухна. «Хадзем, тут мы больш нічога не…» «Пачакай, дэдзі!» – без цырымона перапыніла яго Яўгенія Канстанціновна і прысела на куркішкі ў сонечным прастакутніку, каб разгледзець лепей. «Там нешта захрасла?» «Ну-ка, ну-ка!» Татухна насуперак сваім перасцярогам падабраў нож для паперы ды падклупнуў штучку. На далоні ў пана Прыкшына з'явіўся невялічкі бліскучы кругляк. «Гэта што, золата?» – працягнула Яўгенія Канстанціновна, немаведама навошта панізіўшы голас. «Віншую, Джинні! Здаецца, ты знайшла прычыну забойства. Аднак цяпер я ўвогуле нічога не разумею». Панна Прыкшына пытальна ўскінула брові. «Паглядзі уважліва», – з дакорам прамовіў Татухна, працягваючы дачцы манету.
Следующую жизнь проживу частично мужчиной. Проживу в одном из любимых образов. В сыне. У него настолько мои глаза, вот до дрожи. Представляю. Говорю себе, сможешь не мешать ему, не давать советы. Пусть у мальчика будут свои секреты. Пусть он сам ошибается. Только не больно. И печаль мне тоже не очень буду довольна. Я старалась их все ж на свой счет оформить. Помнишь, ты говорил, ты же должен помнить, что ты самый счастливый мальчик на свете, что тебе улыбаются песочницы, дети, потому что машинка у тебя краснее и круче, потому что бабушка у тебя лучше всех других среднестатистичных бабулей. Я боюсь иногда представлять тот улей, для которого все рождаются. Мне бы для тебя хотелось другого неба, только солнечного, маленький мой мужчина. Я стараюсь улучшить солнце для своего сына. И для других мальчиков тоже. Пусть им их тихий ангел поможет. Я, признаться, ничего не понимаю в машинках. Думаю, дело не в них, вообще не в картинках. Но за маленькое сердце твое я спокойна. Оно чистое, как родник. И оно совсем не про войны. Прошу время от времени в полголоса, но не в полсилы. Будь счастливым, мой сладкий, любимый, милый. Знаешь, я своего срока нажила всего пару третий, но мне уже повезло. Я так расцвету потом в детях. Не обещаю. Но постараюсь быть в новой жизни кроткой. Интересно, а мы будем носить бородку. Катринка, пять мелодий Катринка співає. Тільки ведай, крути рукав'ятку, люту скриню до старца кидає, неумиручого жита зернятки. Грай, Катринка, співай без упинку. Лес прочнувся, де зараз полин, гонких древ загулі вершаліни, переспели на сонце маліни, а у тям речі яще не цвілі. Грай, Катринка, співай без упинку, як докладно чергуються гуки, металевая нудиться скринка, спрацаванные сохлые грубки крутят життю у тужливой Катринцы. Грай, Катринка, співай без упинку, гук мелодии, як позерк забытый, як вода с глядяшами у полонцы, люд кидая опошнее жито, а у скрыни все ровно на донце. Грай, Катринка. Приснение дивное и легкое. У стихлой заводи рочной щупак самотный, гучно легкое. И тени зыбятся чавнов. А дальше у чаротох пристойных, где звыклая жамира гуде, а гуки дыхают сутоннями, ступая нехто по воде. Оброслый раскою и сгорбленный, посребранный увесь луской, сповіти водною прохолодою, повольно йон іде ракой. К йому хінуться верби ніце, і тішу повніть дивний звон. І подається мені, що бицем би, так з рибами говорить йон, і в очі теплые поблискують з-поміж зелених волосов, і іскри ясне розпирскують на мой далекий світлий сон. Хлопчик докладно ведал, что сердце насамрэч не такое, как его показывают в мультфильмах, и не такое, каким его малюют в атласе по анатомии. Сердце мае форму дома, бо там хтось живе. И у гэтым доме, напэўна, шмат покоев. А як иначе? Маме потребна особная спальня с синими фиранками на окнах, тату свой кабинет. Кухня хай будет для кота, там есть лядоўня. Брат со своими постерами и дисками может улиться на подашку. Маленький покой суседской девчинки, якая позвала и стукнула его, и он, мабуть, замкнет, але не будет далеко ховать ключи. А есть на свете люди, якія никого не любят, только себе, спытал хлопчик. Хапая, отказала мама. Вот же бедные, подумал хлопчик. У их не дом, а однопокоевая кватера. У свете ног удвоя болей, чем людей. У свете існуе целый клан ног.
У свете існуе культ ног. У свете ёсць мужчыны, якія пакланяюцца нагам. У свете ёсць жанчыны, якія пакланяюцца нагам. У свете ёсць прыўкрасныя ногі Букоўскі. І гэта вядома толькі паводле ягоных слоў. У свете ёсць ногі, якія ніколі не мыліся. У свете ёсць ногі, якія лёгка абгоняць гепарда, і гэта каштоўныя ногі. Ёсць ногі, якія кормяць літаральна, і ёсць ногі, якія не здольныя нават з ложка устаць. Ёсць ногі падарожнікі, і ёсць ногі, якія ўдзельнічаюць у сексуальных гульнях. У свете шмат дзіцячых ног, пазногці на которых не падразаюцца. У свете жывуць вельмі маленькія ногі, якія яшчэ не краналіся падлогі. У свете ёсць суполка самотных ног, разведзеных ног таксама багата. Ёсць ногі спартсмена, ёсць ногі праграміста, якія зусім па-рознаму жывуць і развіваюцца. Ёсць вельмі валасатыя ногі, ёсць ногі, на якіх ніколі не было расліннасці. Ёсць ногі, суцэльна пакрытыя татуіроўкамі, ёсць ногі, якія часта ўкленчваюць на малітву. Ёсць пругкія ногі, ёсць ногі азызлыя пасля доўгага сядзення. Ёсць ногі, якія заўсёды аднолькава прывабныя і ўсцешныя. Ёсць вусны, якія кожны дзень цалуюць іх, пачынаючы з вялікага пальца, і, лёгка кранаючыся скуры, падарожнічаюць да сцёгнаў і ўглыб, і зваротна, і ўніз, пакуль без пацалунка не застанецца толькі юрлівы мезенец. Там, дзе лета ахоўвае шчасце няўлоўнага трымт, дзе зялёнага лесу наўсцяж раскашуецца хорам, там па сцежках чароўных чароўныя ходзяць звяры. Там дагэтуль жывыя давер з пагадай сорам. Лапкай мыш бласлаўляе мурох, а вавёрка дупло высцілае любоўю сасны гаспадарлівы пробашч. Там на сцежках зямных мы зямное люляем цяпло, бо не трэба ні раю, ні выраю, там, дзе ты побач. Жалуды. Мы больш не шукаем агульных знаёмых і для сустрэч не шукаем нагод. Мы болей не парымся, дзе мы і хто мы, які гэта горад, які сёння год. Мы больш не шукаем супольнага шчасця, агульнай бывае выключна бяда, аб агульненні прымусяць упасці. Святая самота, надзейны радар. Нас болей не цягне гуляць па карнізе, цяпер не істотна, дзе верх, а дзе ніз, у спісе кантактаў. Самотнік правізар і словы, якім не патрэбны безвіз. Мы больш не шукаем агульных знаёмых, зласліўцаў забылі даўно, пагатоў. Камічная карма, кармічная кома, адны ў гэтым лесе, як цені дубоў. Отодвигая мебель, я всякий раз надеюсь найти бриллиантовое колье австрийской эрцгерцогини или толстую золотую цепь криминального авторитета или тусклый мерцающий дублон, переплавленный из украденного испанцами золота инков или хотя бы серебряную безделушку, стрекозу, рыбку, копытце. Хотя откуда всему этому взяться под моим диваном? Вместо этого я нахожу сугробы пыли, чеки, карандаши, пуговицы, в лучшем случае монетку. Но я рад и монетке. Я повзрослел и научился быть благодарным.